робя тое, што ім хочацца, каб не пакрыгдзіць каверу. Мы не прыш пришли рабіць бізнес. 100 тысяч гопнікаў да? Мы не ізем з аудыторыі. мы ідем разам з ёй, усёкласна. Пра журналістыку я марла яшчэ не ідзе ў сом восьмом класе. І нават публікавала ў мясцовай раённай газете. Просто, коли пришел час поступать я подумала что ну неше не той узровень з яким я могу вести на факультет журналистики и варто атрымать нейкую іншую адуккацию а пасля уже зноў поступить на жрфакт нанагадаю той часы можно было высэйшую адукацию отривая скольколь за угодно и кожный раз бесплатно тому у меня была мара с початку адвучиться на факультете международных односин, МУ, <свят> а пасля трапись на журфак. Але так склалася, что выніку я все жтаки поступила на хистфак, двучилася на хистфакуум і про пэўны час трапіла у газету згода і я якраз думала про то, что мне вельмі пашанцавала. По перше пошанцевала займаться тем что мне подабается по-ругое быть побач с людьми кем мне подабаются и ну на самой справе это счастья кожный день может быть зусім розный хотя вот зараз такая больше редакторская праца она больше рутинная алено же ты коммуниккуешь с людьмиике побольш и это засюды сюрприз и за всюды радости Тому, ну я не могу паскардзіцца, не падабаецца ўсё, чым я займаюсь уже 25 годдоў, Ч я займалась раней, что зараз ну, человек засёды знойдзе на что паскардзіцца. Але так агулом все классно. Медыа павінны фармаваць чытача, ростить яго. праз десять гадоў было кому читать тое, что мы зараз робім. Калі захаваецца гэта тэндэнцыя ў нас, дарэчы, у Еўропе гэта тэндэнцыя уже пераламаная. І там якраз хайп, жаўтушка, ну, яны заўсёды былі яны і будуць. Але ўсё ж таки перавага за медэудумлівымі, якія фармуюць грамадскую думку, якія выхоўваюць шатача. І я лічу, што ў Беларусі гэта просто недазваляльная раскоша не мець выданняў якія захоўваюць свою місію якія ведаюць про гтумісію і якія ну, принципе робить для этого все мы на жаль живем не у той краіне у якой можно расслабиться и казать что ай ну якая там розница про что мы написали сегодня да? до галовной как нас считали грамадско-палітычная журналистыка дазваляе у лепшым выпадку выходз у ноль серьезные выдание этой серьезные выдатки на журналисту на командировки на расследовали на все інше это зусім іншие выдатки тому так это свядомая позиция свядомая для беларуси найперш для нас найпер для тех кто працуе з нами для тех кто праце у ново часе бо мы лишим что найперш мы повинны створить в себе не изменить это грамадство, так? Але стваить ты умовы, про які это змены будуць магчымы. Мы Ма повинны доносить до да людей тое, что примусіць их задуматься, а не просто спаживать тое, что леггка пераварывается, нават не могу сказать мозгами, да? я не веду тех когда пераварывается то, что зараз можно часам прочитать. І я шчаслі ад таго, что шчаслівая ад таго, что у нас подобраліся ты люди, якія гэта разумеюць, для якіх гэта таксама важно, якія разумеюць, што мы не прыйш пришли рабіць бізнес. Мы прыйшлі, як бы гэта пафосна не гучало, выконваць свою асаблівую эмісію, набліжаць той час, калі мы будемм жыць у дэкратычнай Беларусі. Часам здаецца, что усё, ну, што робіцца, нікому не трэба. Да? бывась такие периоды коли ты бачишь что на самом справе треба и у нас был такие перелет как раз у минулом годе коли шли суды и тая подтрымка якая была подтрымка нашей аудитории менавиа штатской и она показала что ну, мы, мы роб любим то чтотреба и Ха таких людей не шмат, Але у любым выпадку яны ёсць і менавіта гэта тая катэгорыяя людзей, якая вызначае у прынпе ну, тую тэндэнцыю, якая будзе у грамадстве. можа таксама прагучыць крыху шаблонна, але наприклад, мне не важ, калі новы час прачытае там 100 тысяч подлеткаў, якіх няма ні меркавання свайго, такні ўплыву. Ну, ладно, скажу 100 тысяч губнікаў. Да? Больш важна, калі прачытае гэта адзіннікляю, меркаванню якому давіаюць і да якога прислухоўваюцца. Ёсць людзі, якія раней не чыталі по-беларуску. І першыя нумары даваліся вельмі так складана, з цяжкастями, закция нааютюць по-беаруску і нават наши крыжаванки, якія бачылі у нас такие темаатычныя крыжаванки, не зусім такі разбаўляльныя, вот, а там ну, сэнам кожная. І нават спрабуюць разгадать наши крыжаванки. Не это мало у кого атрымліваецца, але бывает такое. Таму якраз не, не клево, гэта просто такі прыклад. У нас есть люди, якія ну, просто настаўники, напприклад, у вёсках. А ты ведаешь ка, как от однося вёсках до настаўников. это люди для меркавання які переслухоўываются. это важно. Таму у нас невялікая аудитория, Алена ёсць і больш зато я ведаю, что кожны особник папяровой нашей версии его читая не не один человек, а некалькі. Так, Наперш человек падзяляў ты ж каштоўнасці, якія падзяляе рэдакцыі, якія падзяляют тых, хто тут працуе, Каб чалавек не чакаў вялікіх грошай і не глядзеў гэта як просто на шараое месца працы. Каб у чалавека былі свае погляды і ён быў га готовы іх дэманстраваць і выкладаць іказ шатачок. Напно, мы тут таксама будем выбиваться с так стандартов международных теней международных журналистких, И меркаванне Алексея таким же было і моё меркаванне, что журналисты, ко факту, яны не цікавыя. Можно почитать навины в интернете, можно поглядеть Фейсбук, можно еще что. -то. А калі ты хочешь штосьці почитать, то примусить тебе подумать, быть эмоция повинна быть уласное меркование якое можно определять те не по определять але она повинна быть это порождает дискуссию это дае кавость до да выдания ну и в принципе до да життя теккаость коли есть про что попрошаться колией что мерркать тековей жить нельга ахировать текстами люди повинны читать великие тексты долгие тексты как над ими думать, пасля хади з гэтым да и у себе у голове прокручиватьці згодные гэтымці не згодны а можа наогул на, на так накірваць на нешта яшчэ что человек почитаю у іншым мес будешь шукать будет ну, концептуальна я спадзяюся что коллеги меня потрымаюсь концептуально мы не будем меняться Мачыма там да, Мачыма форматом у нас крыху сайт состаля уже трэба нето думать а Магчыма нешта думаць над ды дизайнам папяровым. Хаця з улікам нашай аудыторыі ну, яны не надтай праймаюцца дызайнамі. якраз цікавіць тое, пра што мы пишем, а не тое, як это выглядае. Бізнес якраз бачыць тое, что беларуска монасць, яна запатрабаваная, яна дае вынікі, надае доходы, яны падтрымліваюць. А вось якраз медыя на дуць у адваротны бок. І для них гэта дзіўна. Бо за апошні час нават ты выданні, які раней не мелі рускамоўных сайтаў, рускамоўных версій, Зараз их пачалі рабіць. І для них это дзіўна. Уздаецца, у бізнесін біз, бізнес, які дае рекламу на да, ідзе одна тэнцыя, а у меда зусім іншыя. У свой час беларуская мова лічыилась мовай сялянской. Мы ведаем, што у сецкія часы все школы на вёсках были беларускамоўныя гэта такое разделение, что ты беларускамоўны, значит з вёски яно і... якраз вынішала мову. А зараз умова з'яўляеццаі адбитты калітарности і, магчыма, гэта я выратую. І хутка ведаць беларуску мову, размаўлять на ё будзе модным трендом, а не вясковасцю. Першыя гаты, калі мне давялося бы прымаць газету, все что задалося послесля алексея было вельмі тяжкое было шмат часу на все этоходило а пасля потиху як бы собралась команда какими я могубирарать какими я могу доверить там и сайт и газету и что с теше и ну, мне, мне стало значно легчече и час уже не так шмат сыходить и можно подумать кажется про душу, пра штосьці іншае про асаістста про унука про хату яшчэ пра штосьці і на выходных мяне нават ніхто не турбуе Мо калі і трэба было па ведаюць что ну, ладно что я уже там самі справимся і гэта таксама класна калі ёсць люди якім кі ты можешьш давяраць калі то ведаешь что ты можешь не заходить на сайт там некалькі дзён и там все будет добрае ну, могут быть некие там нюансы але в принципе там все будет добра и ну правда это классно и классно за то что приходят люди такие кем каких вельмі великие творчее и не только творче потенциал и ты бачишь что человек тут починая развиваться в что ему заходіць то что ты прапановваешь да і он за гэта шапляется ён расце і ну я спадзяюся что таких людзей будзе больш часам і як раз ідэя праводзіць конкурс для молоддых журналістаў алексея короля і она дала той штуршок редаккции які дазволіў прымаць нет не прымаць вышукаваць бы сказала заманваць у команду тых особаў якія не толькі маюць класныі потенциал для развіцця асабістого, але і могуць нешта дадать новому часу і не просто дадать а зрабіць так как адчувалася ну, своеасаблівае пройманне да, покаленняў традыцый, больше сталых, да больше молодых. Но я лічу, што мой узрост у уже такие граничны для редакцыі, для газеты, Нагчыма, ну, треба было дать дорогу комуусьці больш молодому, з іншим разумением, з іншими ведами, але зноў же з тымі ж принцип, принципами ке ну, я спадзяюся, яшчэ будуць жить пэўны час у нашем новым часе. Калі глядзеце на сённяшні стан наших медыа І калі уявіць себе раптам, что завтра нешта меняется краіне да, ііз пачынае актыну укладаць грошы ў, ў меды, я лічу, что для нас это будет дрэнна. Зноў же тому, что у нас на жаль амаль не засталося медыа з за выразной концепцией. А гэта значыць что сёння яны будуць належаць гэтаму бізнес-соцу і ну, грубо кажу што, да там писать ось так завтра их перакупіць нехта інше і яны будуть пісписать по-іншаму але все да, ж таки при ўсім при тым у нас засталіся медыа якіх ёсць своя позицияцыя і я лічу что для іх гэта будет добра калі яны здолеюць захаваць там команду і здолеюць давесці бізнесу, што менавіта гэта канцэпцыя павінна існаваць і мае права на жыццё. Бо з уліком того які у нас сёння бізнес яшчэ, якія яго мэты і наколькі ён уее мыслиць стратеггічна, а не тактычна То это таксама ёсць праблема. На жаль у нас ну, привыкли думать максимум на год два наперад и их это ну мужа не их беда это да в принципе сегодняшнюю ситуацию беларуси тяжко думать там на 10 годов наперад хотя все таки необходно але той бизнес той стан бизнесу и той стан медыки есть сегодня яны по раптоўны змен уўсяго, што існуе ў нашай краіне, не будуць спрыяць развіццю медарынка. Вялікія грошы не дадуць магчымасці камусьці захаваць свой принцип. Магчыма, я помыляюсь, я б хотела помыляться, Але з пазіцыі сённяшняга дня мне бачится гэта так, что як толькі пойдуць грошы, копейкі, якія зараз там ідуць прыкламенчы, калі сапраўды бізнес укладдзецца так. капітальна, то хтосьці можа не вытрымаць а ну і гэтыя прыы.